У чэрвені 1955-го у пісьменніцкім доме творчасці Каралішчавічы з нагоды 50-годдзя Петруся Броўкі ладзіўся вялікі банкет. Гасцей было запрошана шмат, і на верандзе, дзе праходзіла афіцыйная частка, было даволі цесна. Як толькі прагучалі ўсе тосты, госці незаўважна разбраліся па лесе. Разбіліся на невялічкія кампаніі, уладкаваліся на палянках. У адной такой кампаніі апынуўся Іван Шамякін. На ўрачыстасць ён прыйшоў разам з жонкай Машай, але ў пэўны момант згубіўся. Затрымаўся на палянцы разам з сябрамі-мужчынамі пагаманіць і пачаставацца. Пакуль яны выпівалі і закусвалі, Маша зноў збілася, шукаючы мужа. Ва ўяўленні ў яе паўставалі жахлівыя карціны здрады. І вось яна ўжо амаль пераканала сябе, што зараз ён не інакш, як у абдымках якой-небудзь прывабнай жанчыны. Ну, хаця б той маладой таленавітай опернай спявачкі Тамары Ніжнікавай. Здаецца, хтосьці намякнуў ёй на гэта, альбо, можа, пажартаваў, але якія тут могуць быць жарты? Калі ж яўны здраднік нарэшце знайшоўся і пачаў запэўніваць жонку ва ўласнай бязгрэшнасці, раз'юшаную Машу ўжо цяжка было ўтаймаваць. Любыя аргументы і доказы вернасці мужа яна не хацела слухаць і ніякім апраўданнем не давала веры. А праз некалькі год яна, як звычайна першая, чытаючы рукапіс новага рамана Шамякіна «Сэрца на далоні», у паталагічна раўнівай жонцы доктара Яраша адразу ж пазнала сябе. Пазнала і не пакрыўдзілася. Прамовіла толькі, як падалося мужу, без злосці і нават з гумарам. І тут ты абсмактаў мяне, пісака. Вітаю вас, сябры! У гэтым відэа гаворка пойдзе пра адзін з самых папулярных раманаў не толькі ў творчасці Івана Шамякіна, але, можа, і ўвогуле беларускай літаратуры. Раман «Сэрца на далоні» Шамякін пачаў пісаць у 1960 годзе. У 63-м ён яго завершыў, а праз год твор быў выдадзены асобнай кнігай. Поспех быў незвычайным, кніга прадавалася вельмі добра. Чытачы пачалі дасылаць аўтару шматлікія лісты з водгукамі і пытаннямі. Пыталіся, напрыклад, ці будзе працяг, ці чакаць, так бы мовіць, другога сезону серыялу з вельмі захапляльным сюжэтам. А працяг, між іншым, можна было б напісаць, бо фінал рамана пакідаў пытаннем. Вось толькі аўтар наадрэз адмовіўся даваць адказы на гэтыя пытанні. Патлумачыў, што ніякага працягу не будзе. Ну і як складзецца далейшы лёс герояў, дадумайце, што называецца самі. Падзеі ў творы адбываюцца ў 1960-е. Вядома, што гэта быў за час. Хрушчэўская адліга, асуджаным культ асобы Сталіна, ідзе рэабілітацыя ахвяр таталітарнага рэжыму. Журналіст і пісьменнік Кірыл Шыковіч вырашае, што зараз самы момант разабрацца ў тым, хто насамрэч быў здраднікам, а хто героем падчас апошняй вайны. Занадта шмат белых плямаў заставалася ў афіцыйнай версіі пра тое, як вялася барацьба мясцовых падпольшчыкаў з нямецка-фашысцкімі акупантамі. Месца дзеяння ў рамане дакладна не называецца. І герою я пасяліў у горадзе Н. Пазнавалі Гомель, піша Шамякін у сваіх дзённіках. І далей пра тое, як нараджалася ідэя твора. Цяпер ужо не помню, у якой газеце, у якім горадзе гэта адбылося, але помню, што прачытаў я гэта на Ўкраіне. Аб тым, як немцы з помпай пахавалі забітага імі журача, які, як устанавіў журналіст праз многа гадоў, з'яўляўся адным з кіраўнікоў падполля. Адразу, напэўна, не звярнуў увагі, таму ніколі не спасылаўся на гэтую публікацыю. Пазней, пасля апублікавання рамана, даведаўся, што падобны факт быў і ў нас, у Мазыры ці ў Калінкавічах. І ў адказах вусных чытачам я зрэдку спасылаўся на гэты факт. Было яшчэ знаёмства Шамякіна з гісторыяй мінскага падполля. У 1957-м альбо ў канцы 56-го пісьменнік і сам дакладна не памятаў калі, але было гэта ўжо пасля 20-го з'езду, ён апынуўся на сабранні падпольшчыкаў. І там упершыню даведаўся пра лёс не то здрадніка, не то героя, аднаго з арганізатараў мінскага падполля Івана Кавалёва. Падпольшчыкі доўга спрачаліся і ніяк не маглі дамовіцца, ці быў гэты Кавалёў правакатарам, ці не быў. Але большасць усё-такі меркавала, што Кавалёў здраднікам не быў. Такім чынам, з гэтых асобных фактаў і гісторыі, пра якія Шамякін даведваўся то тут, то там, і пачала ў яго нараджацца ідэя напісаць што-небудзь на тэму падполля. Паводле сюжэту рамана пісьменнік і журналіст Кірыл Шыковіч задумвае напісаць дакументальную аповесць пра вайну і бярэцца за вывучэнне гісторыі мясцовай падпольнай арганізацыі. Раней ён ужо пісаў пра падполле. Дакладней, не тое, каб сам пісаў, а быў літаратурным апрацоўшчыкам кнігі, якую выдаў старшыня гарсавета Гукан. Гукан былы падпольшчык, а ў той момант, калі адбываюцца падзеі ў творы, ён прадстаўнік улады. Кіраўнік старой загартоўкі, новыя павевы ў палітычным жыцці краіны не ўхваляе. Што называецца кансерватар. Ды і па маральных якасцях ён чалавек так сабе. Звычайная ветлівасць і добразычлівасць яму не ўласцівая.
Адным словам, тыповы прадстаўнік свайго часу. Станаўленне асобы Гукана адбывалася пры Сталіне, калі ім панавала татальная падазронасць і страх. З той версіяй гісторыі пра падполе, якую прапанаваў у сваёй кнізе Гукан, а Шыковіч дапамог яму гэтую гісторыю прыгожа аформіць, не пагадзіўся малады на той момант урач Антон Яраш. Яраш таксама быў падпольшчыкам у мінулым, і, прачытаўшы кнігу, ён абурыўся, што многія імёны ягоных сяброў, якія гераічна змагаліся і загінулі, увогуле не былі названыя. Са скаргай на такую несправядлівасць Яраш даслаў Кірылу Шыковічу ліст, а той ахвотна выслухаў адрасанта, пагадзіўся сустрэцца з ім, пагаманіў і нечакана пасябраваў з доктарам, бо чалавек жа аказаўся абсалютна адэкватным, цікавым, разумным і сумленным. Такім чынам, адзін з галоўных герояў у творы, доктар Яраш, і сапраўды ідэальны ва ўсіх адносінах. І ён таленавіты хірург, прынцыповы і адукаваны чалавек, верны муж, які кахае сваю жонку, нягледзячы на тое, што яна вельмі псуе яму жыццё сваёй паталагічнай рэўнасцю. А яшчэ ён прыгожы мужчына з постаццю асілка, выдатны прафесіянал, які адказна ставіцца да сваёй працы. Амаль заўжды ветлівы, далікатны, рэдка калі губляе раўнавагу, хіба толькі тады, калі бачыць непрафесіяналізм і бардак. А да таго ж ён яшчэ і сентыментальны чалавек, у якога часам ад замілаванасці да ўсяго на свеце становяцца вільготнымі вочы. А вось ягоны сябар Кірыл Шыковіч зусім не прэтэндуе на тое, каб быць ідэалам. Гэта проста каларытны персанаж. Нізенькі, з жывоцікам, з залысінамі, часам ленаваты, хоць можа працаваць без адпачынку, калі і сапраўды чымсьці захапляецца. У Шыковіча даволі флегматычны характар, але зноў-такі гэта не выключае таго, што ён здольны на імпульсіўныя ўчынкі. Ён можа захапляцца прыродай, але найчасцей менавіта Яраш звяртае яго ўвагу на тое, якая прыгажосць навокал. А жывуць яны тым летам, калі адбываюцца падзеі, у сапраўды маляўнічым месцы на сумесна пабудаванай дачы. І хоць два цэнтральныя персанажы ў творы сябры вельмі розныя па знешнасці і па характары, аб'ядноўвае іх тое, што яны проста сумленныя людзі, якія за ўсё добрае і супраць усяго дрэннага. Доктар Яраш вяртае здароўе Зосі Савіч, якая ў гады вайны схавала маладога падпольшчыка Яраша ад немцаў і такім чынам уратавала яго ад арышту. А журналіст Шыковіч вяртае добрае імя яе бацьку, доктару Савічу, які не быў ні здраднікам, ні правакатарам, як гэта доўгі час лічылася, а змагаўся з ворагам і вёў падпольную дзейнасць. Узаемаадносіны Кірыла Шыковіча з жонкай, педагогам па прафесіі Валянціны Андрэеўнай, грунтуюцца на ўзаемапаразуменні і павазе. Яны жывуць даволі мірна, давяраюць адзін аднаму, хоць зрэдку і ў іх таксама ўзнікаюць канфлікты. У асноўным з-за дзяцей. А дзеці ў іх ужо дарослыя, дачка Іра, студэнтка, і сын Славік, які ніяк не можа вызначыцца, чым ён хоча займацца ў жыцці. Дарэчы, Славік успрымаецца як адзін з самых жывых персанажаў у творы. Ён задае бясконцыя пытанні сабе і іншым, ва ўсім сумняваецца, амаль усіх крытыкуе, акрамя маці і доктара Яраша. Адным словам, хлопец шукае сябе. І выглядае гэта, між іншым, даволі натуральна для маладога чалавека. Але потым яго бярэ на выхаванне завадская брыгада, і правільныя савецкія хлопцы на чале з прыёмным сынам Яраша Тарасам Ганчаровым амаль што перавыхоўваюць шалапута Славіка. Ну, такое сабе. Але не будзем звяртаць асаблівай увагі на гэты не вельмі праўдападобны сюжэтны ход, все ж таки трэба ўлічваць час напісання твора. Тарас Ганчаров – гэта сын сябра Антона Яраша. Бацька Тараса таксама быў падпольшчыкам і гераічна загінуў у часе вайны. Яраш, як абяцаў сябру, выхаваў ягонага сына і выхаваў вельмі добра. Тарас вырас працавітым, разумным, таварыскім. Адным словам, гэты вобраз у рамане таксама ідалізаваны, як і вобраз доктара Яраша. Ідэальнага ва ўсіх адносінах Тараса таемна кахае дачка Шыковічаў, Іра. Але Тарас прапануе руку і сэрца зусім іншай дзяўчыне. Маша Літвін, якая працуе аперацыйнай сястрой разам з доктарам Ярашам. І далей Шамякін, як заўжды імкнучыся дагадзіць чытачу і заінтрыгаваць яго яшчэ больш, працягваў будаваць любоўныя трохкутнікі. Маша не спяшаецца пагадзіцца выйсці замуж за прыёмнага сына Яраша, бо, насамрэч, яна не ведае, хто ёй падабаецца больш, Тарас альбо Славік. І некаторы час яна сустракаецца з імі абодвума па чарзе. Яна разважае так. Тарас, канешне, разумнейшы за Славіка, але ён вельмі правільны, а я з ветрыкам, так гаворыць Маша Зосі Савіч, дзелячыся з ёй сваімі сумненнямі наконт кавалераў, і дадае: «Усе мяне лічаць сур'ёзна, а я зусім не сур'ёзная. Вось калі б да мяне пасватаўся такі шалапут, як Славік, напэўна, адразу б згадзілася. Замуж дык замуж, як у палонку, адразу, з галавой». Вось такая яна, вогненна-рыжая медсястра Маша.
Нездарма аўтар нават знешні воблік гэтай дзяўчыны робіць яркім і запамінальным. У Машы моцны характар, яна выдатны прафесіянал, спрытная гаспадыня і даволі прывабная і артыстычная дзяўчына. А вось Зося Савіч – гэта тыповы вобраз ахвяры. Яна ніколі не мела магчымасці штосьці самой вырашаць у сваім жыцці. Спачатку бацька ўсё вырашаў за яе. У бацькоўскім доме яшчэ падлеткам Зося фактычна была гаспадыня. Яна выконвала звычайныя хатнія абавязкі. А пасля нямецкага канцлагера на яе лёс трагічна паўплываў гукан. У часе вайны ён хаваўся ў доме Савічаў ад немцаў. Дачка і бацька выратавалі яму жыццё. А пасля вайны ён напісаў ананімку з даносам на Зосю, таму што баяўся скампраметаваць сябе сувязю з ворагам. А Зося толькі-толькі вярнулася ў родны горад з нямецкага лагера і адразу ж апынулася ў савецкім лагеры. Правяла там шмат год, страціла здароўе і, урэшце, яе лёс узяліся вырашаць добрыя людзі Шыковіч і Яраш. Дзякуючы ім яна змагла вярнуцца да жыцця і фізічна, і духоўна. Цікава, што ў рамане «Сэрца на далоні» амаль усе жаночыя вобразы раскрываюцца галоўным чынам праз тое, якія яны жонкі і маці, як яны кахаюць, як яны мараць рэалізаваць сябе найперш у сям'і. Хоць усе гераіні рамана і з'яўляюцца прадстаўніцамі пэўнай прафесіі. І нягледзячы на тое, што Тамара Гаецкая, калега Яраша, не паказана нам у сямейным асяроддзі, але ж мы бачым, пра што думае гэтая жанчына. А думае яна дакладна не пра працу, хоць і займае, дарэчы, кіруючую пасаду. А ў галаве ў яе толькі тое, як спакусіць чужога мужа. Прыгожага асілка доктара Яраша, у якога яна закаханая яшчэ з маладосці. Зрэшты, такія серыяльныя жарсці ў 60-е гады 20-го стагоддзя, напэўна, падабаліся чытачам, дакладней чытачкам. Бо тады па тэлебачанні серыялаў не паказвалі. А тое, што сярод гарачых прыхільнікаў творчасці Шамякіна былі пераважна жанчыны, не аспрэчваў і сам аўтар. Аднак здаралася і такое, што нейкая шамякінская гераіня зусім не выклікала эмпатыі ў ягоных чытачак. Напрыклад, моцна не спадабалася ім паталагічна раўнівая жонка Яраша, Галіна Адамаўна. І неўзабаве пасля выхаду кнігі на адной чытацкай канферэнцыі, якая праходзіла ў ваенным гарадку ў Печах, афіцэрскія жонкі ледзьве не пабіліся з-за супрацьлеглага стаўлення да гэтай гераіні. Але Шамякін адно толькі пасміхаўся і на ўсе папрокі адказваў: «А што, скажаце, такіх раўнівых жонак не бывае ў прыродзе?» Вядома, такія, як Галіна Адамаўна, у прыродзе бываюць. Шамякін і сам з такой жыў. Вось толькі ў ягонай Машы была сур'ёзная прычына раўнаваць. І гэтая прычына сапраўдная здрада. Аднойчы Шамякін падчас вайны здрадзіў сваёй жонцы, а потым узяў да і шчыра прызнаўся ёй ва ўсім. У кнізе «Роздум на апошнім перагоне», дзе змешчаны дзённікі Шамякіна, пісьменнік узгадвае, як ён, сустрэўшыся з жонкай, пра ўсё ёй расказаў і якія гэта мела наступствы. Маша не змянілася, здавалася мне, яшчэ больш папрыгажэла, набыўшы сталасць, і маё каханне разгарэлася з новай сілай, як бы узнялося на новы віток. А я, дурань, ідэаліст няшчасны, сапсаваў ёй радасць сустрэчы. Вырашыў нічога не таіць і меў глупства расказаць пра сваю адзіную кароткую сувязь. Пасля, калі вярнуўся зусім, была за гэта мне жорсткая кара. Нават такую здраду жонка не даравала. Неаднойчы даходзіла да такога напалу, які многіх іншых прыводзіць да разрыву. У нас, і ў мяне, і ў яе. Хапала мудрасці спускаць гэта на тармазах. Кіпенне бурнага хапала ненадоўга. Рэдка, да наступнага дня. Сам эпізод здрады, дарэчы, апісаны ў пенталогіі Івана Шамякіна «Трывожнае шчасце», бадай што самым аўтабіяграфічным творы пісьменніка. Раю прачытаць трэцюю аповесць пенталогіі «Агонь і снег». І нагадаю, што для маіх спонсараў на канале даступны пераказ гэтай аповесці. Што тычыцца Галіны Адамаўны, то варта дадаць да характарыстыкі яе вобразу, што яна таксама прадстаўніца паважанай прафесіі. Зубны лекар, але працу сваю яна не любіць. Затое задавальненнем займаецца хатнімі справамі. Гадуе дваіх дзяцей, сына Віктара і дачку Наташу. Яе дачка-падлетак, дарэчы, праяўляе шчырую зацікаўленасць у медыцыне. Яна захапляецца бацькам і кожны раз падрабязна распытвае ў яго, як прайшла аперацыя. Галіну Адамаўну гэта чамусьці раздражняе. І вось як яна тлумачыць сабе гэтую сваю рэакцыю. Такіх выбітных урачоў, як Яраш, адзінкі, а быць шараговым не варта і не цікава. Чымсьці ўсё-такі незадавольна ў жыцці Галіна Адамаўна. Можа быць, яе рэўнасць выклікана комплексам непаўнавартаснасці? Альбо прычына яе рэўнасці – гэта пастаяннае нахабнае заляцанне да яе мужа Гаецкай, пра якія Галіна Адамаўна, канешне, ведае. Адным словам, цяжка патлумачыць паводзіны гэтай гераіні, бо нам, так бы мовіць, не хапае інфармацыі. Увогуле, шамякінскія героі чамусьці
рэдка апынаюцца сам-насам з сабой. Унутраных дыялогаў персанажаў мы амаль што не чуем, а таму часам цяжка зразумець іх матывацыю. Галоўнай жанчынай і проста вельмі важным чалавекам у жыцці пісьменніка Івана Шамякіна, безумоўна, была ягоная жонка Марыя Філатаўна. Яна вельмі дапамагала яму ў пісьменніцкай працы, чытала рукапісы, перадрукоўвала, займалася карэктурай. Яна натхняла яго на стварэнне шматлікіх жаночых вобразаў у раманах і аповесцях, якія, варта прызнаць, карысталіся вялікім поспехам у чытачоў. Шамякін выдатна валодаў пісьменніцкімі прыёмамі, якія характэрны для масавай літаратуры. Ён ніколі не хаваў, што працуе менавіта на чытача і піша так, каб яго чыталі. У сваіх дзённіках 80-х гадоў ён напісаў: «Я ведаю, што не дасягнуў вышэйшых узораў мастацкасці, але як пісьменнік-рэаліст, у пэўным сэнсе летапісец свайго часу, я меў найвялікшае шчасце, мяне чыталі. А хіба не для чытача мы пішам?» Вы адналюб, Іван Пятрович? На гэтае, можа быць, нечаканае журналісцкае пытанне ўжо пасталелым Іван Шамякін, крыху разважыўшы, адказаў: «Думаю, адналюб. Я, канешне, на прыгожых жанчын зазіраўся, і за гэта мяне Марыя Філатаўна часам добра прабірала. Маладая яна, раўнівая была. А пасля неяк супакоілася гадам к 45-50. Яна проста жартавала з гэтага, ведаючы, што я чалавек верны, на подласць не пайду. Гэта чыста эстэтычная цікавасць да жанчын. А жанчын прыгожых у нас вельмі многа. Я трохі паездзіў па свеце. Нідзе не бачыў такой колькасці прыгожых жанчын, як у нас. Можа, толькі ў Польшчы, дык і то думаеш, што гэта ж нашы, беларускі». Шчыра дзякую вам, сябры, за ўвагу і спадзяюся, што гэтае відэа сапраўды было вам цікавым. Напішыце, калі ласка, у каментарыях, а што вы думаеце наконт творчасці Івана Шамякіна. Не забудзьце падпісацца на канал, калі вы гэтага яшчэ не зрабілі, і націснуць падабайку. Нагадаю таксама, што вы можаце выказаць сваю падзяку за маю працу, скарыстаўшыся функцыяй супердзякуй. Звярніце ўвагу, што пад відэа ёсць такое сэрцайка, на якое вы можаце націснуць і падтрымаць мяне матэрыяльна. Любая ваша падтрымка вельмі важная і каштоўная для мяне.